зараз табе трэба абавязкова моркву з'есці. Не, дзякуй, не хочу. Хочаш, не хочаш, еш. Гэта вельмі карысна. Я ведаю, пасля з'ем. О, добрага ранку, дзяўчынкі і хлопчыкі. Усім салют. А я тут нашага разумніка спрабую накарміць. Ты што зноў нос у кнігу засунуў? Кася, зусім крыху засталося дачытаць. Лесік, калі ты будзеш шмат чытаць, сапсуеш зрок. Не сапсую. А морква зроку дапамагае. Да што там зроку? Калі штодня яе і іншую садавіну і гародніну есці, станеш вельмі прыгожым, амаль як я. Кася, я ўсё гэта ведаю. Калі ласка, не перашкаджай мне чытаць. Вось, Лесік, ты шмат чытаеш. А для чаго? Лепей свята б якое прыдумаў. Якое свята? Любое. Дык Новы год мы ж толькі-толькі сустракалі, і потым хутка Раство, а пасля можна будзе стары Новы год адзначыць. А я хачу, каб святы кожны дзень былі. І гледачы нашы таксама гэтага хочуць. Таму давай прыдумваць яшчэ святы, а? Нам усе толькі дзякуй скажуць. Кася, адчапіся. Добрага ранку усім гледачам, добрага ранка. Прывітанне, Кася і Лесік. Прывітанне, Потап. Добрага ранку, дзяўчынкі і хлопчыкі. І ад мяне прывітанне. Чаму такое сумнае прывітанне? Бо Лесік мне настрой сапсаваў. Што так? Па-першае, моркву есці адмаўляецца. А я так старалася. А па-другое, новыя святы не хочу прыдумваць. Моркву я з'ем пазней. А наконт святаў лічу, што перапынак паміж імі павінен быць. А Кася хоча, каб вы святы кожны дзень адзначалі? Ну так, хочу. Напрыклад, сёння дзень варэння. Заўтра дзень пячэння. І гэтак далей. Не жыццё будзе, а казка. Толькі трэба хутчэй іх прыдумаць, каб моя геніяльная ідэя каму-небудзь іншаму ў галаву не прыйшла. Кася, на нашай планеце і так дастаткова святаў. А вось і недастаткова. У календары яшчэ паўнютка дзён без святаў. А мы табе гаворым, што няма такіх. Возьмем толькі адзін месяц. Потап, набірай запыт. Святы студзеня. Святы студзеня. Ого! І колькі іх вы налічылі? Назову толькі некаторыя. Міжнародны дзень бойскаутаў. Дарэчы, ён адзначаецца сёння. Потым сусветны дзень дзякуй, дзень дзіцячых вынаходстваў, дзень абдымкаў, дзень почерка, дзень эскімо і гэтак далей. На кожны дзень нават некалькі святаў прыпадае. Бачыш? Бачу, я ж наплакаць захацелася. Ну вось чаму я такая няшчасная? Прыдумаю што-небудзь, а атрымліваецца, што гэта ўжо да мяне прыдумалі. Кася, ты, калі ласка, не расстройвайся. Хочаш, я зараз твою моркву з'ем. А пасля мультфільм паглядзім. А пасля прагляду пагуляем у веру-не веру. Я столькі цікавых фактаў у камп'ютары адшукаў. Ну давайте. Глядзім мультфільм, сябры. Ну што, пачынаем гульню веру-не веру? А пытанні пра каго будуць? Прапаную сёння пагутарыць пра быкоў і тыграў. А я здагадаўся, чаму ты менавіта гэтых жывёл выбраў. І чаму? Таму што ты хочаш нагадаць нам пра яшчэ адно свята, якое хутка будзе. І што за свята? Кітайскі Новы год. Як? Яшчэ адзін Новы год? Заблытацца можна. Наш Новы год, стары Новы год і кітайскі Новы год. Правільна! Зараз па кітайскім гараскопу ўладарыць на зямлі бык. А на змену яму прыйдзе год блакітнага тыгра. Ух ты! А калі ён прыйдзе? 1 лютага. Менш месяца засталося. Паспеем падрыхтавацца. А зараз, Лесік, задавай пытанні, якія ты прыдумаў. Ну добра, слухайце. Ці верыце вы, што ў Індыі быкі і каровы могуць спакойна ляжаць пасярод праезджай часткі і не даваць машынам праехаць? Я чула пра гэта. Кіроўцу машыны толькі і застаецца, што махаць рукамі, а карове ці быку да яго махання ніякай няма справы. Я адказваю, што веру. І я веру. У Індыі з-за гэтага часта здараюцца вялізныя пробкі на дарогах. І правільна робіце, што верыце. У Індыі да нашага часу быкі і каровы лічацца святымі жывёламі. А зараз маё другое пытанне.
Ці верите ви, що тигри вельми люблять купатися? Усё можа быць, бо тигри – сямейство кашачых, а кошки, як вядома, сапраўдныя чысцёхі. Аднак ваду кошкі не любяць. Я гэта дакладна ведаю. У маёй сяброўкі ёсць кот, дык цэлая праблема яго ў ванну засунуць. Дык што адказваеце? Я адкажу, што не веру. А я веру. І хто з нас даў правільны адказ, Лесік? Потап. У адрозненні ад большасці іншых прадстаўнікоў сямейства кашачых, тигры вельмі любяць купацца. Можа, таму, што ў асноўным яны жывуць у гарачым клімаце? Правильно! Тигры ў вадзе ахалоджваюць сваё цела. Яны могуць гадзінамі сядзець у возеры ці рацэ і атрымліваць асалоду ад прахалоды. А седзячы ў вадзе можна аж і рыбку злавіць. Так, што гэтыя вялізныя кошачкі і робяць. А зараз яшчэ одно пытанне. Ці мультфільм паглядзім, а гульню пасля працягнем? Давайте мультик, каб ад намечанага плана не адхіляцца. Сябры, нам тут Лесік расказаў, што пасля таго, як мы адзначым стары Новы год, можна будзе яшчэ сустрэць кітайскі Новы год. А надыдзе ён 1 лютага. І калі зараз па ўсходнім календары яшчэ ўладарыць бык, дык 1 лютага яму на змену прыйдзе блакітны тыгр. Вось таму мы гуляем сёння ў веру-не веру, прысвечаную гэтым жывёлам. Далучайцеся! Пакуль перамагае Потап. Але я яго абавязкова наганю і пераганю. Давай наступнае пытанне, разумнік. Слухайте, ці верыце вы, што быкі могуць сябраваць паміж сабой і могуць крыўдзіцца, сварыцца? О, вядома, я ў гэта веру. Быкі і кароўкі нават плакаць могуць, зусім як мы. І я веру, бо быкі і каровы вельмі разумныя жывёлы і могуць адчуваць такія эмоцыі. І гэта правільны адказ. І яшчэ одно пытанне, апошняе ў сённяшняй гульні. А можна на яго я толькі буду адказваць? Хочаш мяне дагнаць? Хачу. Дамовіліся. Я буду маўчаць, а на пытанне адказваеш толькі ты. Дзякуй, Патапчык, ты сапраўдны сябар. А пытанне такое. Ці верыш ты, Кася, што ў тыграў паласатая не толькі поўсць, але і скура? Ну і пытанне ў цябе, Лесік. Калі было б так, дык тыгр без поўсці таксама быў бы паласатым. Таму я адказваю... Кася, не спяшайся. Падумай, ты калі-небудзь бачыла паголеных тыграў? Не бачыла. А значыць, можа такое быць ці не? Ну як жа складана адказваць, калі ты не ўпэўнена? Рызыкну. Мой адказ такі. Я веру, што ў тыграў паласатая і поўсць, і скура. Такія вось яны асаблівыя. І гэта... Лесік, не цягні! Гэта правільны адказ, Кася. Лік гульні зраўняўся, нічыя. Ура! І перамагло сяброўства. Кася, нам так прыемна бачыць цябе такой весёлай. І для замацавання весялосці прапаную яшчэ адзін мульцік паглядзець. З задавальненнем. Глядзім. А зараз прапаную падвесці вынікі віктарыны па мульціку «Няўлоўны фунтик». Нагадваем заданне, якое мы нашым гледачам давалі. Трэба было намаляваць і даслаць нам у дабраранак тую рэч, якая аказалася замест фунтика ў скрынцы. І гэта, вядома, быў бот. Вуаля! Где? Где он? Где Фунтик? Да, это не он. Называем імёны нашых сённяшніх пераможцаў. Гэта Мілея Малюшыта з Брэста. А таксама Ефрасіня Раўтовіч з Фаніполя. А яшчэ Паліна і Віталіна Кавалені з Калінкавічаў. У Віталіны паглядзіце, цэлая карціна намалявалася. Добрыя малюнкі атрымаліся і ў Івана і Рамана Дзенцявіцкіх з Маладзечна. Пераможцай стала і Насця Лукашова з Гомеля. Дарэчы, Насця просіць перадаць прывітанне сястрычцы Юлі, сяброўцы Серафіме, Ціхану, дваюроднай сястры Каці і браціку Мішы, а яшчэ цётачцы Волі, бабуле Вары, матулі Тані і тату Ігару. Уф, здаецца, усіх прачытаў.
Прывітанне вам ад Насці, сябры, і ад нас вядома. Мы віншуем усіх пераможцаў. Сябры, чакайце ад нас і часопісаў Няша невялікія прызы на памяць. Вось і надышоў час развітвацца. Наперадзе новы дзень. Няхай ён будзе цікавым і багатым на розныя прыемныя сюрпрызы. Сонейка ўсім і добрага настрою. А мы сустрэнемся, як заўсёды, зранку. У нашым добраранку! Будзе весела, я абяцаю!